Некалькі слоў пра беларускія дранікі. З'явілася інфармацыя аб тым, што ўрад Беларусі вырашыў унесці ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Гэта найбольш прэстыжная, вядомая, шанаваная арганізацыя, якая займаецца пытаннямі культуры, адукацыі, інфармацыі і спорту. Меў гонар працаваць там пастаянным прадстаўніком Беларусі. Так вось, вырашыў унесці ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны нашыя беларускія дранікі. Ёсць два спісы. Ёсць сусветны спіс матэрыяльных каштоўнасцяў, і ў гэтым спісе найбольш вядомыя, што мы з вами ведаем, гэта Нясвіжскі палац, гэта Мірскі замак, гэта дуга Струве, але ёсць і нематэрыяльная культурная спадчына. Там шэраг аб'ектаў. Вось зараз размова ідзе пра дранікі. І я хацеў бы распавесці вам гісторыю, якім чынам менавіта ініцыяваў унясенне дранікаў у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Менавіта тады Міністэрства культуры выступіла супраць. Калі вы лічыце важным, каб нашы дранікі былі унесены ў сусветную спадчыну ЮНЕСКО, ставце лайкі. Калі падтрымліваеце маю працу яшчэ ў мінулым і сёння тое, што я выступаю за гэтае, таксама ставце лайкі і перасылайце гэта відэо адзін аднаму. Размова пойдзе не пра палітыку, але можа трошкі таксама пра палітыку, але пра беларускія дранікі. І дранікі як сусветная культурная спадчына. Уяўляеце, сусветная культурная спадчына. Таксама распавяду пра тое, на якую пасаду, уступаючы, са мной раіўся былы міністр замежных спраў Владзімір Макей. Як з гэтым звязана італьянская піца і французскі багет. У сённяшнім відэа мы таксама раскажам пра ўзаемасувязь усіх гэтых, здавалася б, далёкіх тэм. І так, італьянская піца ці французскі багет. Усе мы ведаем гэтыя стравы. Абедзве вядомыя на ўвесь свет, а тэхналогія іх прыгатавання ўнесена ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Спіс аб'ектаў, прадметаў, якія з'яўляюцца сусветным здабыткам. Побач з імі у спісе сусветнай культурнай спадчыны маглі б апынуцца і беларускія дранікі. І спадзяемся, што ўсё ж такі змогуць апынуцца. Хто з нас не каштаваў дранікаў? Праўда? Памятаеце, як у савецкім кіно? Картошка жареная, картошка вареная, картошка отварная. Картошка жареная, отварная, пюре. Дальше. Картофель фри, картофель пай. Оказывается, што стравы з бульбы шырокая і папулярная тэма. Больш за тое, аналагі дранікаў іншыя, але ўсё ж аналагі існуюць у кухнях многіх краін. Напрыклад, у Польшчы пляцкі земначаны. У Літве бульбяныя бліны. Па-літоўскі не змагу прамовіць, прабачце. Ва ўкраіне дэруны. Падобныя стравы з бульбы ёсць нават у нямецкай і шведскай кухнях. Аднак беларускія дранікі асаблівыя. Хто любіць дранікі, пастаўце лайкі і падтрымайце гэта відэо. Яны адрозніваюцца не толькі назвай, але і традыцыямі, звязанымі з іх прыгатаваннем. І гэта робіць іх адным з цэнтральных аб'ектаў беларускай нацыянальнай кухні. У Беларусі існуе не менш за 200 народных рэцэптаў, а шырокі распаўсюд страва атрымала ў канцы 19 стагоддзя. Дарэчы, а як дранікі гатуюць у вашай сям'і? Хто ведае рэцэпты, падзяліцеся, калі ласка, у каментарыях да гэтага відэа. Давайце адшукаем разам рэцэпт самых смачных дранікаў. Хаця, я думаю, самыя смачныя дранікі, якія гатуе ваша матуля, жонка альбо бабуля. А можа, таксама і мужчыны гатовыя і гатуюць дранікі. Калі я працаваў пастаянным прадстаўніком Беларусі пры ЮНЕСКО, якое знаходіцца ў Парыжы, у мяне з'явілася ідэя унесці нацыянальную беларускую страву дранікі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. ЮНЕСКО займаецца захоўваннем і развіццём багацця сусветнай культурнай разнастайнасці. Багацце сусветнай культуры акурат у тым, што яна мае шмат колеру. І беларуская культура – гэта адзін з колераў. І сусветную культуру без беларускага колера, уявіць цяжка, яна проста бы збяднела. Пагадзіцеся. Я падрыхтаваў лісты з абгрунтаваннем пашырэння аб'ектаў культурнай спадчыны ў Беларусі, у тым ліку на ўзроўні абласцей. Сярод іншага ў лістах вялася размова і пра беларускія дранікі. Адпаведныя лісты я накіраваў і віцэ-прэм'еру ў той час Анатолію Тозіку і першаму намесніку кіраўніка адміністрацыі. У той час гэта быў Александр Радзькоў. Пазней пісаў і міністру замежных спраў Владзіміру Макею. У той час Макей стаў старшынёй Нацыянальнай камісіі па справах ЮНЕСКО, Нацыянальнай камісіі Беларусі. І ён тады спытаўся мяне, ці варта ісці на гэтую пасаду. Макей атрымаў ад мяне станоўчы адказ. Я быў перакананы, што гэты надзвычай важнай арганізацыяй прадстаўляць у гэтай надзвычай важнай арганізацыі Нацыянальную камісію Беларусі па справах ЮНЕСКО павінен менавіта міністр замежных спраў. Гэта дапаможа падкрэсліць вагу, якую мае наша дзяржава ў галіне нашай
культурнай спадчыны. Макей пагадзіўся з гэтым тэзісам. Па яго ініцыятыве, як старшыні нацыянальнай камісіі, мы двойчы праводзілі нараду ў Міністэрстве замежных спраў Беларусі, каб падштурхнуць справу з супрацоўніцтвам з ЮНЕСКО, як па тэме матэрыяльных, так і нематэрыяльных аб'ектаў у Беларусі. Сёння, напрыклад, у спесе, я ўжо казаў, культурнай спадчыны мы маем усім вядомы Мірскі замак. Паглядзіце, якая это прыгажосць. Нясвіжскі палац, геадэзічная дуга Струвы. Але такіх аб'ектаў магло б быць значна больш. У нас ёсць каштоўныя гістарычныя і культурныя здабыткі, якімі мы можам ганарыцца, якія б маглі стаць не толькі нацыянальнай, але і сусветнай спадчынай. Напішыце, якія вы лічыце аб'екты важнымі для ўнесення ў спісы ЮНЕСКО, як матэрыяльныя, так і нематэрыяльныя аб'екты. Але вернемся да драніку. Як пастаянны прадстаўнік Беларусі пры ЮНЕСКО і пасол Беларусі ў Францыі, я звярнуўся і да тагачаснага міністра культуры Беларусі Барыса Святлова з прапановай ініцыяваць унясенне дранікаў у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Гэтае пытанне даручылі весці намесніку міністра культуры Александру Яцко. Памятаю, што вельмі доўга чакаў адказ на гэты ліст. І гэта было дзіўна. Я быў былым міністрам культуры, спрабаваў датэлефанавацца да міністэрства, да намесніка міністра культуры, падштурхнуць міністэрства, каб яны пачалі штосьці рабіць, а яны супраціўляліся. Яцко, намеснік міністра культуры, месяцамі не мог зняць слухаўку. Калі яму званіў былы міністр, забудземся пра гэта, прадстаўнік Беларусі пры ЮНЕСКО. Я мог датэлефанавацца да кожнага міністра ў краіне, да прэм'ер-міністра ці віцэ-прэм'ера, але вось з намесніка міністра культуры Беларусі ніяк не атрымлівалася паразмаўляць. Пра дранікі, выйсці на сувязь. І толькі праз працяглы час ён усё ж адважыўся даць пісьмовы адказ. І ведаеце, што ў ім было напісана? Аказваецца, дранікі ёсць і ў іншых краінах, а таму страва не належыць беларусам і не варта яе ўключаць у спіс нашай культурнай спадчыны. Такія фармулёўкі мяне раззлавалі, шчыра скажу. Гэта што? І тут мы, беларусы, гатовыя адмовіцца ад свайго нацыянальнага? Гэта быў незразумелы мне падыход. І справу тады прасунуць не ўдалося. Але ж спадзяюся, што ўсё ж такі надыдзе час, можа ён надыходзіць і побач з італьянскай піцай і французскім багетам, якія з'яўляюцца нематэрыяльнай культурнай спадчынай, ЮНЕСКО з'явяцца і нашы беларускія дранікі. Дарэчы, мы маем, пагадзіцеся, вельмі цудоўную страву. І адмаўляцца ад свайго не варта. Нашай спадчынай, нашай культурай і традыцыямі мы багаты. І гэта робіць нас, беларусаў, адметнымі. Дарэчы, такая ёсць і практыка ў ЮНЕСКО, калі яны разглядаюць ініцыятыву па ўнясенню ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны, мне казалі, яны будуць тэлефанаваць у беларускія сем'і і пытацца, а ці гатуюць у вашай сям'і дранікі, а які рэцэпт вы выкарыстоўваеце, як часта гатуецца. Яны могуць рандомна проста патэлефанаваць і запытацца, каб зразумець, што гэта сапраўды нацыянальная беларуская справа. Адкажыце, калі вам патэлефануюць, пацвердзіце вы, што у вас гатуюць дранікі ў сям'і? Ці гатовы будзеце падзяліцца рэцэптам? Я думаю, што большасць скажа станоўча так. І зноў жа такі, хто любіць дранікі, пастаўце, калі ласка, лайкі гэтаму відэо. А хто проста не можа без іх жыць, пішыце каментарый. Давайце паглядзім, колькі ў нас аматараў дранікаў. Распавёў я гэтую гісторыю і ў інтэрв'ю вядомаму беларусу, які з'яўляецца вядомым беларускім рэжысёрам Мікалаю Халезіну. І таксама, можа, некалькі фрагментаў з гэтага відэо. Про драники. Ты хотел внести драники в наследие ЮНЕСКО. Я помню, что, будучи постоянным представителем Беларуси при ЮНЕСКО, я написал письмо в Министерство культуры с идеей: давайте внесем в нематериальное культурное наследие ЮНЕСКО наше национальное блюдо драники. Я очень долго ждал ответа. Украинцы борщ. Слушайте, багет, это получается французский, пицца итальянская, да. Ну чем мы хуже белорусы? И что вы думаете? Я получил ответ от Яцко, такой был замминистра культуры, он пришел с комитета госконтроля, и он мне ответил: вы знаете, очень долго отвечали, вообще-то драники принадлежат не только белорусам. Они принадлежат немцам, там, шведам, литовцам, полякам. Мы не считаем целесообразным. Когда я это почитал, у меня, кажется... А ты-то почему? Слушай, я, честно говоря, пускай меня зрители, как говорится, простят, я подумал, а что, если я Лукашенко это письмо передам? Вот как он оценит, да? Что замминистра культуры сидит и говорит: драники вообще-то не наши, да? Но, кстати, была какая формула?
Получается, когда ты вносишь в нематериальное культурное наследие ЮНЕСКО что-либо, эксперты могут позвонить в любую белорусскую семью. И в любую семью и спросить, в вашей кухне присутствуют ли драники? И вот пускай зрители ответят. Поставить лайки. Если в вашей кухне регулярно присутствуют драники, вам могут позвонить из ЮНЕСКО и сказать, а вы готовите драники? А как часто вы готовите? А какие рецепты? И если это подтверждается, значит, это действительно национальное блюдо. Ну што ж, я думаю, гэта тая справа, якую нам вельмі важна падтрымаць і разам дамагчыся таго, каб беларускія дранікі былі ўпісаны у спіснік нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Не атрымалася ў мяне тады з-за незразумелай пазіцыі Міністэрства культуры Беларусі, але можа атрымаецца сёння нам разам беларусамі. Як вы лічыце? Каментуйце. Жыве Беларусь. І смачна есці.